Чаму Ціханаўскі пакрыўдзіўся на беларусаў, які сын Лукашэнкі таямніча знік, а якая сяброўка зноў побач, а таксама што вядома пра гібель ажно 8 чалавек. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Ціханаўскі адзначыўся адразу некалькімі гучнымі і часам спрэчнымі заявамі. У першыя ж дні пасля вызвалення Сяргей адкрыў грашовы збор на 200 000 еўра, каб аднавіць блогерскую дзейнасць. Падобна, што Ціханаўскі разлічваў, што грошы збяруць імгненна, але гэтага не адбылося. Такая рэзкасць здзівіла шмат каго, тым больш, што ніякай канкрэтыкі пра свой план па звяржэнні рэжыма Ціханаўскі так і не агучыў. Але ўжо праз пару дзён Сяргей даў вялікае інтэрв'ю блогеру Мікіту Мелказёраву, і там таксама прогучали резкие заявы. Я собираюсь свою борьбу не исчислять годами, а месяцами. Грубо сформулирую, ты обосраться не боишься? Не боюсь. Почему? Но если у меня что-то не получится, это же не получится у белорусов. Это же они, значит, меня не поверили. Это значит, они свою веру мне не дали. Не дали мне возможность, чтобы моя фантазия, моя энергия не была ограничена. Дайте мне ресурсы. Дайте мне хоть какие-то ресурсы. Дипломатические ресурсы у меня уже есть. А остальных у меня никаких нет. Мне нужны помощники. Там, везде. Но это миграция. А белорусы в Беларуси, ты же понимаешь, что под асфальтом? Я понимаю все. Послушай, пока мы здесь хотя бы не объединимся, туда не пробьется ничего. Начнем здесь, этот подъем, эта волна, она захлестнет и туда. Знікненне сыноў Лукашэнкі, з'яўленне яго маладой сяброўкі і магічныя абяцанні. 3 ліпеня Лукашенко адзначыў ім жа і ўведзены Дзень незалежнасці, які сёлета запомніўся адной цікавай дэталлю. Падчас выступлення Лукашэнкі побач з ім, як звычайна, стаялі яго сыны. Але на гэты раз не ўсе. Чамусьці Дмітрыя, сярэдняга сына Лукашэнкі, на гэтым мерапрыемстве не было, прысутнічалі толькі старэйшы Віктар і малодшы Мікалай. Затым Лукашенко наведаў Магілёўшчыну і на выступе каля мемарыяльнага комплекса «Буйніцкае поле» растлумачыў, чаму столькі ўвагі надае вялікай сусветнай вайне. И в нашем обществе есть часть людей, их осталось совсем горстка, которые тоже начинают, как я говорю, повякивать. Ну что мы там, за какую правду боремся историческую, это все понятно и так далее. Они на это и рассчитывают, что мы потихоньку об этом забудем. А сейчас идет борьба за головы, за мозги наших людей, я об этом говорил. Проиграем эту борьбу, время наше будет сочтено. Вот поэтому мы вцепились в эту историческую память. Таксама Лукашенко пагараваў на развал СССР і пажаліўся, што да іх сяброўства з Расіяй не вельмі хочуць далучацца іншыя краіны постсавецкай прасторы. Но не думайте, что по нашему пути горят желанием бежать даже бывшие советские республики. Слишком большое расстояние после распада Союза между нами и ними. Но мы боремся. Мы показываем примером, экономически пытаемся привлечь, приблизить эти народы к нам. Потому что это наши народы, советские народы. Скончылася ўсё вось такімі ці то жартамі, ці то пагрозамі Лукашэнкі губернатору Магілёўскай вобласти Ісаченку. Всего доброго. Я сейчас поеду по твоим этим медвежьим углам. Я посмотрю, что у тебя. Надо. Всего доброго. До свидания. Теперь до вечера буду волноваться. Не волнуйся, позвоню. А 5 ліпеня Лукашенко традыцыйна быў на вялікім канцэрце ў Александрыі. Прыбыў ён туды з вялікай дэлегацыяй, у якой былі як мясцовыя чыноўнікі, так і самыя топавыя. Віцэ-прэм'ер Наталья Пяткевіч, кіраўнік адміністрацыі Дмітрый Круты і яго першы намеснік Уладзімир Пярцоў. А ззаду, па традыцыі, Наталья Эйсмонт і асабістая доктарка Святлана Канашенка са шпіцам-умкам на руках. Адметна, што на гэтым мерапрыемстве сыноў стала яшчэ менш. Глядзець канцэрт з бацькам паехаў увогуле толькі малодшы сын Коля. Двое яго старэйшых братоў знайшлі сабе іншыя справы. А падчас сваёй прамовы Лукашенко вырашыў прымерыць на сябе вобраз Кашпіроўскага. И все вы, которые приехали на эти земли, к этим истокам, посмотрите, вы, если и заболеете, то ненадолго. А мне кажется, вы вообще болеть не будете. Вы выздоровеете здесь. Спасибо вам. Прычым, як толькі Лукашенко адрываўся ад паперкі, то выдаваў чарговую порцыю дзіўных заяў. Жизнь одурела вообще. Ситуация очень тяжелая, сложная, напрягает. Мозги порой кипят. И нам нужно вот это действо
для того, чтобы мы успокоились, вспомнили, откуда мы, и в спокойном ритме жизни хотя бы в несколько дней наметили свое будущее, попытались забыть об этом тяжелом ритме нашей жизни. Жизни достаточно напряженной в свете событий, которые, как я уже сказал, происходят в мире. Пасля свайго выступлення Лукашенко сеў у глядацкія рады і ўсё так жа традыцыйна глядзеў канцэрт у суправаджэнні маладой прыгажуні. Па правую руку ад 70гадовага Лукашэнкі быў яго сын Мікалай, а па левую 27гадовая Уладлена Зайцева. Яна былая супрацоўніца мытні, удзельніца конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь» у 2021 годзе. Дзяўчына не раз суправаджала Лукашэнку. Яна танцавала з ім на навагодніх балях у 21 і 23 годах. Была з ім на бале выпускнікоў, а таксама ўжо ездзіла з ім на купаллю ў Александрыю ў тым жа 23 годзе. Новыя патрабаванні ўладаў і новы закон. У Беларусі хочуць на заканадаўчым узроўні ўвесці адзіны дзень уборкі, каб прывучыць народ да парадку. Пра гэта расказалі ў сюжэце тэлеканала НТ. Есть и правила, где четко прописано, что и кто должен делать. Тут все по списку. Коснется это и частного сектора. Туда включат покос травы и его периодичность. В таком режиме даже любители хаоса, кажется, привыкнут к порядку. Пока о штрафах речи не идет, но критерии, чтобы все выглядело одинаково, аккуратно, хороший стимул посоревноваться в таланте уборки и создании красоты. Праўда, як канкрэтна гэта будзе рабіцца, незразумела. У сюжэце кажуць пра чысты чацвер, але ж наўрад ці ўлады загадаюць займацца прыборкай замест працы. Лукашенко, як вядома, вельмі не любіць за лішнія выхадныя. Так што, магчыма, гэта будзе чарговы ўсебеларускі суботнік, а можа быць, не адзін. Ажно 8 беларусаў загінулі за апошнія дні. У Мінску адбылася загадкавая трагедыя. У лесапаркавай зоне непадалёк ад вуліцы Валожынскай мінакі знайшлі цела мужчыны, якое вісела на адным з дрэваў. Фота страшнай знаходкі імгненна разляцелася па соцсетках. Цяпер следчыя пацвердзілі, гэта не фейк. У парку сапраўды знайшлі нежывым 65гадовага мужчыну. Што гэта было, самагубства альбо крымінал, цяпер высвятляецца. Дзікая і страшная гісторыя здарылася ў Пухавіцкім раёне. Там на пажары загінула 75гадовая пенсіянерка і яе 12гадовая ўнучка, якая гасцявала ў бабулі. Вынікі экспертызы шакавалі ўсіх, бо аказалася, што гэта быў падпал. Цяпер следчыя і міліцыянты шукаюць вінаватых. А пад Мінскам вінаватым у бядзе стаў лось, які сярод ночы выбег на трасу. Жывёл узбіў легкавы аўтамабіль, які ад удару адкінула ў кювет, і там машына ўрэзалася ў дрэва. Па выніку двое пасажыраў аўто загінулі, аднаму было 33 гады, другому 71. Яшчэ двое загінулі ў Бераставіцкім раёне. Там кіроўца не справіўся з машынай і зляцеў з дарогі. Легкавік перакуліўся і ўпаў у меліярацыйны канал. Па выніку загінулі і кіроўца, і яго пасажыр. Пад рэчыцай бацька прывёў сына на дзікі пляж, і ўсё скончылася кепска. Месца было забароненым для купання. Адпаведна, там не было праверанае дно і адсутнічалі ратавальнікі. Адпачынак скончыўся трагічна. 12гадовы хлопчык патануў у рацэ. Галоўная праблема Лукашэнкі хутка можа вырашыцца. Па інфармацыі літоўскага медыа ЛРТ, хутка чакаецца новы раунд перамоваў паміж ЗША і Беларусю. Прычым магчыма, што гаварыць на ім будуць пра зняццё санкцый, калі не ўсіх, то як мінімум калійных. Па інфармацыі журналістаў, яшчэ ў пачатку гэтага года амбасадарка ЗША ў Літве на сустрэчы з высокапастаўленымі літоўскімі палітыкамі цікавілася, як бы Вільня паставілася да змягчэння санкцый супраць Беларуськалія. Тады ад літоўцаў прагучаў адмоўны адказ. Што будзе далей, ці прыслухаецца Вашынгтон да Вільні, пытанне пакуль адкрытае. Але ж не сакрэт, што самыя балючыя для Александра Лукашэнкі санкцыі – гэта забарона на транзіт калійных угнаенняў. На гэтым Мінск губляе каля $1 мільярда штогод. І гэты транзіт праходзіў акурат праз порт Клайпеды ў Літве. Іншы балючы пункт – забарона на экспарт беларускіх нафтапрадуктаў. Гэтыя санкцыі былі ўведзены Еўрасаюзам, і менавіта яны патэнцыйна найбольш здольныя матываваць Мінск змяніць сваю палітыку. Тым часам свае намёкі робіць у Лукашенка. Яшчэ нядаўна ён крытыкаваў ЗША ў сваім выступе, а цяпер зноў памяняў свае паводзіны. Лукашенка павіншаваў Трампа з днём незалежнасці, адзначыўшы, цытата, «У перыяд вашага першага прэзідэнцтва Мінск і Вашынгтон сталі на шлях нармалізацыі адносін». Гэта вельмі нетыпова для Лукашэнкі, бо пасля падзей 2020 года ён перастаў віншаваць кіраўнікоў так званых недружалюбных краін. Замест гэтага прэс-службы публікаваліся віншаванні Лукашэнкі да
амерыканскага, французскага ці яшчэ якога народу, але ніколі не зварот да лідара краіны. Цяпер жа, як бачым, Лукашенко сваю рыторыку радыкальна змяніў. Адыёзны прыхільнік Лукашэнкі знайшоў вінаватых у сваёй бядзе. Паралімпіец і грамадскі актывіст Алексей Талай ухваляе ўсё, што робіць улада, прычым любая. Ён падтрымлівае і беларускі рэжым, і рускі свет. Талай і на Донбас ездзіў і прапаноўваў даць Лукашэнку зорку Героя Беларусі. Але цяпер у сямейным жыцці Алексея здарылася бяда. Ён развёўся са сваёй другой жонкай Анастасіяй. Яны пазнаёміліся ў інтэрнэце. Талай убачыў прыгажуню і напісаў ёй першым. Прычым спачатку жанчына нічога не ведала пра інваліднасць кавалера, бо ў соцсетках таго былі толькі партрэтныя фота. Анастасія расказвала, што яе сваякі былі супраць такіх стасункаў, а яе мама на каленях і ў слязах адгаворвала выходзіць замуж за Алексея. Па выніку не адгаварыла, і ў шлюбе ў пары нарадзіліся двое дзяцей. Яшчэ дваіх Талай мае ад першай жонкі. Праўда, па выніку ўсё скончылася разводам, прычым падобна, што ініцыятарам гэтага стала Анастасія, бо цяпер Талай цяжка перажывае разрыў і лютуе ў інтэрнэце, пакрыўдзіўшыся і на жанчын агулам, і на сучасную рэальнасць. У сваім тэлеграм-канале паралімпійцы публікаваў велізарны допіс з загалоўкам «Бабы руйнуюць свае сем'і». І ў ім Талай заклікае забараніць жанчынам доступ у сацыяльныя сеткі і называе Інстаграм зброяй масавага знішчэння. Вось цытата Талая. «Дурная жанчына гатовая дзеля лайкаў, праглядаў і каментароў тварыць дзіч». Канец цытаты. Таксама ён наракае, што жанчынам зноў, цытата, «прамылі мозг рознага кшталту псіхолагі і трэнеры асабістага росту». Трагікамедыя ў Гомелі. Мама выратавала дарослага сына ад сплаты чужых аліментаў. Сітуацыя такая. Мужчына плаціў аліменты на сваё дзіця, таксама часта атрымліваў штрафы. Усё, што прыходзіла, Гамяльчук спраўна плаціў, пакуль у сітуацыю не ўмешалася яго маці. Яна прыгледзелася да квітанцыі і заўважыла, што яе сын плаціць аліменты не на адно дзіця, а на дваіх. Пры тым, што пра існаванне другога ўнука жанчына ніколі не чула. Аказалася, што мужчына памылкова прызнаў сваёй дачкой дзяўчыну былой сужыцелькі. Тая указала яго ў дакументах, таму што мужчына быў апошнім, з кім яна сустракалася. Па прызнанні самога гамельчаніна, паміж імі не было нават інтымнай сувязі, але аліменты ён спраўна сплачваў, бо не прыглядваўся да квітанцый, якія прыходзілі. Цытата: «Думаў, гэта штрафы, а іх у мяне шмат». Па выніку суд спыніў спагнанне аліментаў і адмяніў запіс аб бацькоўстве мужчыны. Беларус знайшоў рэдкую манету і заробіць на ёй вялікую суму. Гэта манета наміналам у 10 польскіх грошай, адбітая ў 1840 годзе і выпушчаная варшаўскім манетным дваром. Асаблівасць экземпляра заключаецца ў матэрыяле, гэта медзь. Прадавец мяркуе, што гэта магла быць пробная чаканка, а такое робіць манету асабліва каштоўнай. Агулам існуе менш за 10 такіх экземпляраў. Пры гэтым аналагічныя манеты з срэбра каштуюць значна танней. Уладальнік ацаніў свой рэдкі лот амаль у 18 000 рублёў. У Магілёве выратавалі кацяня, якое невядома якім чынам трапіла ў металічны слуп. Мяўка не пачулі мінакі і выклікалі ратавальнікаў, якія змаглі ўскрыць метал з дапамогай спецыяльных інструментаў. Як толькі кацяня вызвалілі з пасткі, то жывёла адразу кінулася да мамы коткі, якая на працягу ўсёй выратавальнай аперацыі уважліва сачыла за дзеяннямі людзей. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.